Дороженькие мои, хочу отвести вас у даўнее-даўнее мінулае. Роўна 54 гады у гэтую вёску приехала сям'я. Сёння сказали б шматдзетная, як у тым часе, то звычайная. Бацька, маці і 4 дзетак. Гэта была сям'я старшыні калгаса, які пачаў працаваць зімою 1970 года. А 31-го, калі звычайна пачынаўся навучальны год, свята пачыналася ў школе, вось тады мы ўпершыню сюды прыехалі. Гэта быў дакладна такі дзень. Гэта было сонца, гэта было цяпло. Гэта была школка маленечкая, маленечкія гэтыя хаткі. Не такія будынкі, як сёння ў школах, але колькі ж было дзяцей. Значна больш было дзяцей, чым сёння ўсіх людзей, што завіталі сюды. Найперш я павінна гаварыць сёння пра нашага бацьку. Таму што якраз мы напярэдадні ягонага юбілею, ягонай круглай даты, 90-годдзя з дня нараджэння. Як жа хораша, што сёння ушаноўваюцца сем'і. Сям'я, каханне, дзеткі. І вялікае шчасце, калі ўнукі, а яшчэ больш вялікае, калі і праўнукі. Усё гэта было ў нашых бацькоў. Выгадавалі яны дзяцей. Дачакаліся ўнукаў. А тата дачакаўся нават і праўнука. Адзінага ў той час праўнука, які і сёння сярод нас. Лёшка, сын Мікалая, які таксама сын Мікалая, і які таксама сын Мікалая Михайловича. Стварыць сям'ю, выгадаваць дзяцей, гэта вельмі важна. Але калі толькі гэта, калі не засяроджвацца на нечым іншым, на нейкіх талентах, на нейкіх здольнасцях, то фактычна з сям'ёй часцей за ўсё з унукамі ўсё заканчваецца. 16-й год, як не стала нашага таты. Вось падумайце, колькі ж гэта гадоў, ужо колькі дзетак тут нарадзілася, нават у гэтай вёсцы, на гэтай зямлі. Колькі людзей за гэты час ужо сышло, пра каго тут памятаюць. Ну, ў сям'і хіба. А вось наш тата працаваў і жыў не толькі для сям'і. І я маю вялікую надзею, што тут многія людзі яшчэ памятаюць, як гэта пачыналася ў 70-м годзе. Праўда, на жаль, большасць тых, хто памятае сёння ў сваіх хатках, і сюды яны ўжо не дайшлі. Тым больш дорага бачыць тых, хто тут ёсць, хто памятае, як наша сям'я прыехала, хто працаваў разам з маім бацькам. Спадзяюся, што памятаюць яны не толькі як старшыню калгаса, які ўсё жыццё, всю душу сваю аддаваў гэтай працы, а памятаюць яны добрага чалавека, які заўсёды прыходзіў на дапамогу, калі гэта патрэбна было. Такія святы, як сёння, свята вёскі, канешне, патрэбныя. Ды хоць дзеля таго, каб вы ўсе сабраліся і адзін на аднаго глянулі. Бо людзі жывуць сёння ў сваіх хатах, і часам нават цяжка камусьці выйсці. І паслухаць гэтыя песні, які так хораша дараць нам прыгажуныя дзяўчынкі. І атрымаць прэзенцікі. Гэта ж так важна, каб пра людзей памяталі. Дзядзька Валік, як жа гэта важна, што пра вас памятаюць, правда? А я памятаю і Валентину Іосифовну, апошнюю настаўніцу той школы, якую мы ўсе заканчваем. Радасна гэта і хораша. І таму ўдзячнасць вам вялікая за тое, што вы гэта арганізоўваеце. Напэўна, я адна з тых, хто скажа пра сумнае. Колькі я прыязджаю сюды, столькі прайду па тых вулачках, па якіх хадзіла, будучы яшчэ зусім юнай дзяўчынкай, пасля юнай паненкай. Я іду па Тимошкавічах, і душа моя вывольвае, таму што стаіць закрыты будынак дзіцячага садка. А многія ж з вас нават у гэты садок хадзілі. А моя мама працавала там ад самага пачатку і аж да свайго сыходу.
І ўсе іншыя дамы, дзе жылі мае аднакласнікі і старэйшыя крыху, стаяць пустымі. А яшчэ больш страшна ісці па вуліцы Баранавіцкай, унізе, якая паралельна вось гэтай. Я іду і з надзеяй гляджу, Божа, ці ўбачу каго-небудзь, ці выйдзе хто-небудзь, ці з кім я прыпынюся пагару. І ў мінулым годзе я была такая шчаслівая, што на падворак грабовікавай хаты выйшаў Саша Лосік, муж Люсі, тагачасны гаспадар гэтай сваёй сядзібы, гэтай кватэры і той сядзібы грабовікаў. Мы так хороша з ім пагаварылі. І ведаеце, што ён мне сказаў такую вельмі балючую рэч. Я кажу, гляньце, що усе хаты зарастаюць, но нікога ж амаль нема. А ён кажа, ну што вы хочаце? Пачакайма, 20 гадоў не болей, тое самае будзе і з гэтай вуліцай. Няўжо гэтак будзе? Я разумею, што гэты працэс незваротны, што вёскі паміраюць усюды. Але мне баліць менавіта за мае вёскі. Мне баліць менавіта за гэта. І таму вельмі радасна бачыць, што тут бегаюць дзеткі, якія вось тут нарадзіліся, што тут бегаюць унукі, якія прыязджаюць. Людзі майго веку, мае аднакласнікі, старэйшыя на год, малодшыя на год, сёння ўжо бабулі. Якія ж яны шчаслівыя, калі да іх прыязджаюць унукі. Сёння усталяваны і будзе адчынены памятны знак у гонар нашага бацькі напярэдадні ягонага 90-годдзя. Мы, наша сям'я, з вялікай удзячнасцю ставімся да гэтага. Шчыра вам дзякуем, таму што калі імя недзе напісанае, недзе увекавечанае, яно ўжо будзе нагадваць тым нават, хто не памятае яго. А ўжо тым, хто памятае, яшчэ раз нагадае пра гэтага светлага чалавека. Найперш здароўечка вам усім, вам, Марыя Евгеньевна, якая добра памятае майго папу, ды ўсім вам, мае вучаніцы, вам і мая вучаніца Галя Кавальчук, дзе ж гэта я яе толькі што бачыла, якую я вучыла 1 дзень, але я спадзяюся, што яна памятае мяне, ну, можа, 2 дні. Давялося мне і гэта, мець такое шчасце, пару дзён пабыць настаўніцай і ў Машэлецкай тагачаснай школе. Калі памірае вёска? Калі не стане школы. Вось гэты момант якраз прыйшоў.